У Мотылі ушанавалі памяць першага прэзідэнта Ізраіля Хайма Вейцмана. На цырымонію памяці сабраліся ізраільскія дыпламаты, прадстаўнікі Саюза беларускіх яўрэйскіх грамадскіх аб'яднанняў і абшчын мясцовай улады, а таксама грамадскія дзеячы. Марыя Тройніш раскажа падрабязней. Вось тут, у беларускім Мотылі, у гэтай звычайнай вясковай хаце нарадзіўся чалавек, які стварыў новую дзяржаву на карце свету – дому Хайма Вейцмана, першага прэзідэнта Ізраіля, ўжо 1,5 стагоддзя. Дзень памяці Хайма Вейцмана ў Мотылі адзначаецца ўпершыню. На мерапрыемстве, прысвечаным 60-годдзю са дня смерці выбітнага палітыка, сабраліся прадстаўнікі яўрэйскіх абшчын і дыпмісій, кіраўніцтва раёна і грамадскія дзеячы. У гісторыю яўрэйскага народа імя Хайма Вейцмана упісана залатымі літарамі. Он был первым президентом государства Израиль, которого до того не существовало 2000 лет. Представляете, 2000 лет и вдруг вот государство. Это была мечта. И он был символом осуществленной мечты. Был выдающийся человек, блестящая личность. За апошнія 100 гадоў у доме Вейцмана змяніўся не адзін гаспадар. Будынак мог канчаткова страціць свой першапачатковы выгляд, калі б не Сергей Мусіенко. Некалькі год таму дырэктар буйнога аналітычнага цэнтра выкупіў дом і перадаў яўрэйскай супольнасці. Пакуль аб Хайме Вейцмане нагадваюць толькі некалькі фатаграфій на сценах. Аднак у планах гаспадара стварыць цэлы мемарыяльны комплекс. Сергей Мусіенко мае намер адрэстаўраваць і іншыя яўрэйскія дамы Мотыля. Унутры будынкаў нават будзе адноўлены тагачасны інтэр'ер. Этот дом очень глубокие корни имеет. Я думаю, что со временем может еще что-то появиться. А Мотыль сам, очень много славных людей здесь родилось, которые повлияли на судьбу мира. Поэтому это очень интересное, замечательное место, замечательные люди здесь живут. У реализации проекта возьме удел Леонид Левин, архитектор мемориального комплексу «Хатынь». Я хочу не просто перенести еврейские домики, я хочу жизнь дать этим домикам. Я хочу, чтобы там снова появились евреи, портные, сапожники, которые пекут булочки, которые говорят на иврит. Канчатковыя даты реализации проекта пакуль не вызначаны. Аднак яго арганізатары спадзяюцца, мемарыяльны комплекс стане такой жа вядомай славутасцю, як і мотыльскія прысмакі. Марыя Тройніш, Миколай Ковалёў, областные новины, Ивановский район.